Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Паскорыць рэгіянальнае развіццё. Новыя кіраўнікі Полацкага і Верхнядзвінскага раёнаў расказалі пра свае планы. Упершыню на плошчы сцяга і герба у Віцебску ўрачыста адкрылі трэці працоўны семестр. Падарунак для малых навапалачан і іх бацькоў. У Нафтаградзе адкрылі новы дзіцячы сад. Шукаць кропкі росту і нарошчваць тэмпы развіцця. На гэта старшыня Віцебскага аблвыканкама арыентаваў новых кіраўнікоў Верхнядзвінскага і Полацкага раёнаў. Самы паўночны край Беларусі ўзначаліў Віталь Лаўрынаў, а самы старажытны Васіль Шылаў. Абодва кіраўнікі з вопытам і веданнем спецыфікі прыдзвіння. Першая аб планах новых старшынь райвыканкамаў даведалася наша здымачная група. Рост прамысловай прадукцыйнасці, інвестыцый, будаўніча-мантажных работы экспарту. Новага кіраўніка Верхнядзвіншчына сустрэла з годнымі паказчыкамі. Год для краю сапраўды знамянальны. Раён упершыню занесены на рэспубліканскую дошку гонару. Але час зараз не той, каб расслабіцца і спачываць на лаўрах. У гэтым сыходзяцца меркаванні і кіраўніка вобласці, і актыву Верхнядзвіншчыны, і яе новага капітана. Віталь Лаўрынаў, экс-намеснік кіраўніка Лёзненшчыны па пытаннях эканомікі, з багатым паслужным спісам у сферы харчпрама. Пачынаць на Верхнядзвіншчыне плануе з добра знаёмага вытворчага патэнцыялу. Данный район динамично развивается. Вижу его направление дальнейшего развития. Это укрепление экспортных связей крупнейшего предприятия Республики Беларусь по переработке молока, а именно верхнедвинских сыров. Вижу развитие сельского хозяйства. Крупные предприятия сельского назначения будут неотъемлемой частью и основой для развития экономики данного региона. Былы кіраўнік Верхнядзвіншчыны Васіль Шылаў з гэтага часу будзе клапаціцца пра дабрабыт і росквіт суседняга раёна Полацкага. Нягледзячы на геаграфічную блізкасць, у старажытнай зямлі шмат спецыфічных адрозненняў. Тым не менш, план дзеяння у новага кіраўніка ўжо намечаны. Надо обратить внимание где-то и на предпринимателей, чем они занимаются. Может, какая-то поддержка необходима для дальнейшего их развития. Ну и, конечно, градообразующие предприятия промышленные. Будем плотно заниматься и с большим, может быть, энтузиазмом по благоустройству самого города, ну и, конечно, населенные пункты. Ни в коем случае нельзя забывать село, ведь все оттуда. Што ў Верхнядзвінску, што ў Полацку кіраўнік вобласці падкрэсліў, трэба паскарацца. Дынаміка развіцця павінна адказваць рытму жыцця. Толькі пры гэтай умове яно будзе пульсаваць у рэгіёнах. Тут, наверное, нету чего-то отдельного, потому что экономика, она просто позволит более интенсивно проводить и благоустройство, и дворов, и дорог, и населенных пунктов, и так далее, и так далее. Поэтому здесь все как бы в комплексе, начиная от торговли и заканчивая развитием каких-то высокотехнологичных производств различного формата, мини, макси, гигантских проектов. Поэтому все это есть, вот все определено, осталось только делать и не быть безразличным к тому делу, которое делаешь. Прымножыць дасягнутае Васілю Шылаву пажадаў былы старшыня Полацкага райвыканкама. Пасля 5 гадоў на гэтай пасадзе Ігар Марковіч пайшоў на заслужаны адпачынак. За вялікі асабісты ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё Полацчыны яму ўручылі ганаровую грамату аблвыканкама і знак за заслугі перад Полацкам. Марыя Дзікан, Артём Варзоў, навіны, Верхнядзвінск, Полацк. Бясцэнны вопыт і яркія эмоцыі. Студэнты Віцебскай вобласці атрымалі пуцёўкі ў працоўнае лета. Адкрыццё трэцяга працоўнага семестра 2025 арганізавалі на плошчы сцяга і герба ў Віцебску. З якімі эмоцыямі плануе працаваць ініцыятыўная моладзь з паўночнага рэгіёна, раскажа Сергей Іскол. Камандзіры атрадаў, камісары, байцы і кіраўнікі праектаў. Усяго больш за 500 юнакоў і дзяўчат сабраліся на плошчы сцяга і герба ў Віцебску. У байцоўках з шаўронамі і зарадам бадзёрасці. Адкрыццё трэцяга працоўнага семестра падзея доўгачаканая і важная. Медыцынскія, будаўнічыя, педагагічныя, экалагічныя і вытворчыя студэнцкія атрады. Напрамку мноства. Моладзь аб'ядноўвае жаданне ўнесці асабісты ўклад у развіццё роднага горада, в области и краины. Для нас открытие третьего трудового семестра, вручение путевки – это не просто летняя работа, это возможность внести свой вклад в развитие нашей страны, потому что
мы строим наше будущее, и мы гордимся тем, что именно мы являемся частью этого процесса. Наш отряд базируется на территории Российской Федерации во Всероссийском детском центре «Орленок». Мы являемся педагогами, воспитываем подрастающее поколение. В этом году мы будем работать на всебелорусской молодежной стройке в Минске. Ожидаем от этого трудового семестра таких же успехов, как было и в прошлом году. Мы взяли знамя лучшего студенческого отряда Республики Беларусь и хотим поддержать эту тенденцию и в этом году. На знакавай падзеі путёўкі ў працоўнае лета атрымалі тэрытарыяльныя штабы і студэнцкія атрады. І сёлета плануюць працаўладкаваць больш за 7,5 тысяч юнакоў і дзяўчат. Дарэчы, працаваць студэнты будуць не толькі ў Беларусі, а і за яе межамі. Для моладзі гэта новыя знаёмствы і бясцэнны працоўны вопыт на розных прадпрыемствах і арганізацыях. Нас объединяют и наши общие мероприятия. 1 августа будет День БСО, белорусских студенческих отрядов. И вот там мы уже тоже все вместе собираемся. Кто-то уже отработал, а кого-то еще ждут сельскохозяйственные отряды осенью. И поэтому там уже делимся впечатлением, разговариваем с друг другом, общаемся, делимся творчеством своим. Поэтому я думаю, что нас ждет очень хорошее время. Самое важное и самое замечательное в этом деле, что спрос на такую вот летнюю трудовую деятельность у нашей молодежи, он растет. Растет, то есть молодежь активная, молодежь хочет помочь городу, помочь стране, что-то сделать своими руками. Ну, конечно, немаловажно, что и заработать. Трэці працоўны семестр 2025 афіцыйна адкрыты. Студатрадаўскі рух паўночнага рэгіёна – гэта вялікая, дружная і ініцыятыўная сям'я. Пасля ўрачыстай часткі актывісты адправіліся працаваць, наводзілі парадак на дзіцячых пляцоўках, высаджвалі дрэвы ў парках адпачынку. У год добраўпарадкавання гэта ўдвая актуальна. Сергей Скол, Віктор Паўлаў, навіны Віцебска. Цудоўны падарунак дзецям. У Новаполацку адкрылі новы дзіцячы сад на 200 месцаў. Гэта ўжо 38-я дашкольная установа, якую пабудавалі ў 9-м мікрараёне горада. Под адным дахам размясціліся фізкультурная і музычная залы, басейн, зала лячэбнай фізкультуры з трэнажорамі, камп'ютарны пакой, кабінеты для спецыялістаў, а таксама бытавы і медыцынскі блокі, сталоўка. Усе памяшканні адпавядаюць самым сучасным патрабаванням. Тут створаны 12 груп, сярод іх 2 спецыяльныя для дзяцей з парушэннем маўлення і з паслабленым здароўем. Для заняткаў з імі закуплена самае сучаснае абсталяванне. Мы его очень долго ждали. Он очень красивый, большой, современный. Наш район молодой, очень много молодых семей, очень много детишек. И мы очень рады, что наш Александр будет обучаться здесь, еще успеет получить необходимые знания ему для будущей учебы в школе. Садик нам очень нравится, он расположен рядом с домом, и мы очень довольны. Поблизости других детских садиков нет, поэтому этот стал очень актуальным. Тут есть бассейн, компьютерный класс, все залы оборудованы последней техникой. Закуплено современнейшее оборудование, которое рекомендовано Министерством образования Республики Беларусь для использования в работе как учителя-дефектолога, педагога, психолога, воспитателя дошкольного образования. Это интерактивное умное зеркало Arctic Mini в помощь учителю-дефектологу, учителю-логопеду. Интерактивная стол-песочница «Алмаз». Данное оборудование включает в себя 67 образовательных модулей и можно использовать при работе на 3 языках. Это русский, белорусский, английский. Это уже 6-й детский сад у нас за последние 5 лет. Сейчас ведется строительство в области еще 2 учреждений образования, которые по итогам года будут сданы в эксплуатацию. Конечно, для нас это такое радостное событие. Будаўніцтва дзіцячага сада нумар 38 у Новаполацку ажыццяўлялася ў рамках дзяржаўнай праграмы «Адукацыя і моладзевая палітыка», якая разлічана на 2021-2025 гады. На гэтыя мэты накіраваны больш за 12 мільёнаў 800 тысяч рублёў. Значную дапамогу на набыццё абсталявання і тэхнікі аказаў горад, выдаткаваў з бюджэту 165 тысяч рублёў.
Беларускія канікулы у рамках гуманітарнага праекта «Дзецям дзяцінства без вайны» у санаторыі «Жамчужына» Лепельскага района адпачываюць дзеці з Донецкай Народнай Рэспублікі. Усяго больш за 30 хлопчыкаў і дзяўчынак з сем'яў пацярпелых падчас ваенных дзеянняў. На поўначы Беларусі дзяцей чакаюць не толькі аздараўленчыя працэдуры, для іх падрыхтавалі насычаную культурна-забаўляльную праграму. Яе важная частка – экскурсія ў абласны цэнтр. У Віцебску госці з ДНР пакаталіся на теплоходе по заходней Двине, побывали на аттракционах у парку пераможцаў и сустрэліся со старшынёй областного совета депутатов Дмитрием Дзямідовым. У краязнаўчым музеі дзецям уручылі падарункі ад віцебскіх прадпрыемстваў грамадскага аб'яднання «Белая Русь» и неабыякавых жыхароў паўночнага рэгіёну. А дзеці, у сваю чаргу, показали творчы нумар пра сяброўства. Мне здесь очень нравится, очень приветливые люди, хорошие конкурсы, мероприятия, экскурсии. Мне здесь понравилось больше всего, как нам устраивают такие мероприятия, дарят подарки, мы дарим подарки. Тут все чисто, красиво очень. Здесь свежий воздух, нет никаких обстрелов. И добрые люди, которые всегда помогают в трудную минуту. Отдыхаем от войны. Самое главное, что здесь мирно. Вся эта работа, общая работа многих людей, наших витебчан, жителей Витебщины, неравнодушных людей, она направлена на то, чтобы мы укрепляли наше гуманитарное сотрудничество с регионами Российской Федерации, чтобы дети знали, что они нам не безразличны, что мы готовы всегда протянуть руку помощи, что та беда, которая с ними происходит, это не навсегда, что есть белорусы, которые всегда расположены к миру, к созиданию, к продолжению таких хороших, укреплению дружеских отношений между нашими народами. У рамках гуманітарнага праекту «Дзецям дзяцінства без вайны» Віцебскі абласны савет дэпутатаў разам з грамадскім аб'яднаннем «Белая Русь» ужо некалькі гадоў дапамагаюць маленькім жыхарам рэгіёнаў Расійскай Федэрацыі, якія пацярпелі ад баявых дзеянняў, арганізоўваюць дабрачынныя акцыі і зборы, садзейнічаюць аздараўленню і рэабілітацыі дзяцей у санаторыях паўночнага рэгіёна. Працягваем выпуск. Не абмінуць клопатам і увагай кожнае дзіця, асабліва тых, хто пазбаўлены бацькоўскай ласкі. Дабрачынную акцыю «Падары радасць» зладзілі для выхаванцаў Віцебскага дзіцячага дома супрацоўнікі абласной падатковай службы. Яе прымеркавалі да Міжнароднага дня абароны дзяцей. Хлопчыкаў і дзяўчынак запрасілі ў дзіцячы забаўляльны цэнтр. Для іх арганізавалі вялікую праграму з атракцыёнамі, падарункамі і пачастункамі. Кожны мог атрымаць асалоду ад на батуце, прымерыць на сябе ролю скалалаза і пакарыць вышыню, праявіць хуткасць і смеласць у катанні з горак і, галоўнае, атрымаць яркія і незабыўныя ўражанні. Мне больше всего здесь понравилась большая горка и батуты, и еще веревочный городок. Я здесь первый раз и хотел бы сюда прийти еще раз. Тут круто, я успел покататься на горке, прыгать тут и на батутах попрыгать. Каждый ребенок, который здесь сегодня, он очень счастлив, потому что это очень важно для детей. И хотелось бы отметить, что мы благодарны, что нас приглашают, что нас не забывают, что нам помогают. И поддержим именно детей, которые остались без попечительства родителей. Например, в прошлом году мы для детей организовали выезд в Могилевский зоопарк. Позапрошлом году мы организовывали для них путешествие на нашем катере по Двине и контактном зоопарке в парке Мазурина. То есть ежегодно мы придумываем различные интересные мероприятия, чтобы показать для них свою заботу, и чтобы каждый ребенок в нашей стране был счастлив. Сёння ў Віцебскім дзіцячым доме выхоўваюцца больш за 80 дзяцей, і задача дарослых не даць ім адчуць сябе адзінокімі і непатрэбнымі. Важна зрабіць іх жыццё шчаслівым і насычаным. У
Увага! Велосипедист дзіця. З пачатку летніх канікул супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі ўзмацняюць кантроль за непаўналетнімі ўдзельнікамі дарожнага руху. Акуратная язда, суправаджэнне дарослых і праезд пешаходных пераходаў, пералік актуальных парушэнняў. Так інспектары ДАІ сустрэліся з дзецьмі, якія прафесійна займаюцца веласпортам, каб яшчэ раз нагадаць аб правілах бяспечных паводзін на дарозе, бо дзіцячае свавольства, максімалізм і бесклапотнасць могут привести до серьезной трагедии. В текущем году на дорогах Витебской области уже произошло 13 дорожно-транспортных происшествий, в которых 3 велосипедиста погибли и 12 получили телесные повреждения. С учетом того, что велосипеды становятся все с каждым днем более популярными, как среди взрослых участников дорожного движения, так и среди детей, Госавтоинспекция постоянно контролирует безопасность участия в дорожном движении и соблюдение ПДД велосипедистами. Обращаем внимание, что одно из самых опасных мест – это пересечение проезжей части дороги велосипедистами. В настоящее время велосипедистам разрешается не спешиваться при пересечении проезжей части дороги, но они должны двигаться не быстрее идущего шагом пешехода. Увлекаюсь велоспортом уже почти 2,5 года. Ну, нравится ездить, кататься. Просто свобода какая-то своя. Соблюдаю, конечно, правила дорожного движения. Інспектары Дзяржаўтаінспекцыі паўночнага рэгіёна папярэджваюць: на рэгуляваным пешаходным пераходзе альбо велосипедным пераездзе вадзіцель аўтамабіля павінен уступіць дарогу пешаходам і велосипедыстам. За парушэнне гэтага патрабавання прадугледжана адміністрацыйная адказнасць, штраф ад 40 до 200 рублёў. 900 год духовной спадчыны. Тэматычнае дакументальнае кіно пакажа Беларусь-3 з нагоды юбілею заснавання полацкага Спаса-Еўфрасініўскага жаночага манастыра. З сённяшняга дня ў эфіры тэлеканала 4-серыйны фільм белтэлерадыёкампаніі «Еўфрасіня Полацкая. Святая заступніца Беларусі». Паглядзець яго можна будзе штодзень па 6 чэрвеня ў 20:05. У дзень памяці прападобнай Еўфрасіні Полацкай, які адзначаць 5 чэрвеня, тэлеканал пакажа прамую трансляцыю боскай літургіі з крыжа Узвіжанскага сабора Полацкага манастыра. Адразу пасля трансляцыі, якая пачнецца ў 9:45, гледачы ўбачаць дакументальную стужку «Сёстры». Яна нагадае гісторыю Полацкага Спаса-Еўфрасініўскага жаночага манастыра, раскажа пра жыццё і подзвігі яго заснавальніцы, а таксама пазнаёміць з сучасным укладам жыцця ў манастыры. Рэспубліканскія спаборніцтвы на прызы Беларускай федэрацыі фрыстайла сабралі ў Віцебску больш за 50 спартсменаў з Мінскай, Віцебскай і Гомельскай абласцей. У праграме скачкі на батуце, акрабатычнай дарожцы і розныя практыкаванні. Тэму працягне Сергей Іскол. Рэспубліканскія спаборніцтвы на прызы Беларускай федэрацыі фрыстайла сёлета прайшлі ў Віцебску. Месца абрана невыпадкова. У абласным цэнтры актыўна развіваецца фрыстайл. Больш за 50 спартсменаў 2007 года нараджэння і маладзей з Мінскай, Віцебскай і Гомельскай абласцей дэманстравалі шматузроўневую падрыхтоўку, якая неабходна ў зімовы сезон. Это одни из важных соревнований при подготовке к зимнему периоду. Поскольку мы перед тем, как запуская спортсменов на огромную высоту на лыжах с трамплина на снег, должны убедиться, что они полностью освоили все 3 дисциплины. Скачкі на батуце, на акрабатычнай дарожцы і розныя практыкаванні. Падрыхтоўка лятаючага лыжніка – працэс доўгі і упарты. Фрыстайліст павінен авалодаць некалькімі відамі спорту. Для юных спартсменаў спаборніцтвы ў Віцебску магчымасць не толькі показаць навыкі, а і прайсці адбор на рэспубліканскія старты. Подготовка к этим соревнованиям всегда очень важна у нас. Мы тратим на это довольно-таки много времени во фристайле. Даже месяц, может и больше. Зимний сезон у нас закончился не так давно, поэтому подготовка была около месяца. Но мы все равно все очень настроенно готовились к этим соревнованиям, усердно. Поэтому, надеюсь, результаты будут хорошие. Это достаточно тяжелый вид спорта. Подготовка была сразу после зимнего сезона. Тоже достаточно тяжелая. Ну, в принципе, конкуренция тоже нормальная. Есть сильные ребята.
Нягледзячы на юны ўзрост, удзельнікі паказваюць высокі ўзровень падрыхтоўкі. З атлетамі працуюць вопытныя спецыялісты, якія перадаюць свае навыкі моладзі і дзеляцца сакрэтамі поспеху. Дарэчы, конкуренция на республиканских спаборництвах штогод расте. Заметно большое количество ребят, которые участвуют в наших соревнованиях, и они на самом деле прошли большой путь для того, чтобы показать эти свои прыжки на батуте, на акробатике. Это планомерная работа от групп начальной подготовки, когда ребята только начинают первые шаги в фристайле, и уже дальше, когда они выполняют такие сложные комбинации. Я думаю, что тренеры и все, что делается у нас в Республике Беларусь для фристайла, поддержка такая, даст самый лучший результат. И приятно мне наблюдать за спортсменами молодыми, которые показывают уже в этом возрасте довольно-таки хороший результат. Юныя спортсмены вызначылі лепшых у трэніровачных элементах фрыстайла. Наперадзе атлетаў чакаюць яшчэ адны рэспубліканскія старты. Трэнеры і спецыялісты прааналізуюць узровень падрыхтоўкі і вынікі спортсменаў і пачнуць планамерную падрыхтоўку да новага зімовага сезона. Сергей Скол, Антон Левин, Навіны, Віцебск. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки по области будет воблачно с прояснениями. Ночью магчимы короткочасовые дожди. Днем переважно без опадков. Ветер переменных напрамков 3,8 метра за секунду. Температура поветра ночью плюс 8, плюс 13, днем плюс 21, плюс 25. У Витебску будет воблачно с прояснениями без опадков. Ветер переменных напрамков 3,8 метров за секунду. Температура поветра ночью плюс 11, плюс 13, днем плюс 22, плюс 24.